сегодня, скорее всего, что больше нужно говорить о тренде, чем об антитренде, потому что фактически, видимо, антитренд трудно придумать, и он навряд ли существует в теперешних ситуациях. Почему? Потому что, в принципе, красиво, модно все то, что красиво, и у каждого человека своя красота, а значит своя мода. Доўгі час гэтая жанчына была самай мемнай чыноўніцай Беларусі, а яе цытаты імгненна станавіліся віруснымі. Але як так атрымалася, што эканамістка правінцыйнага калгаса змагла дарасці да высокіх пасад і так надоўга на іх затрымацца? Кажуць, што з гэтым можа быць звязаная адна пікантная таямніца, якая звязвае Надзею Каткавец і Аляксандра Лукашэнку. У нашым новым сюжэце мы раскажам пра асабістыя драмы знакамітай чыноўніцы і яе знаёмства з нязменным кіраўніком Беларусі, а таксама праверым, ці можна верыць чуткам пра яшчэ аднаго пазашлюбнага сына Лукашэнкі. Честно, я всегда хотел с вами познакомиться, видя на экране в телевизоре вот этот вот напор и вот эту вот решительную женщину. Но помимо... Я все смогу, такая я в жизни я. Пасёлак Атоліна пад Мінскам стаў вядомы яшчэ ў савецкія часы дзякуючы мясцовай спецгаспадарцы. Там не выкарыстоўвалі хімікатаў, бо прадукцыя ішла на стол не толькі кіраўнікам БССР, але і маскоўскім бонзам. Кажуць, што за кожным партыйным начальнікам была замацаваная імянная карова, а для каўбас і сардэлек дзейнічалі павышаныя нормы ГОСТу. Таксама ў Атоліне працаваў невялікі пансіянат для наменклатуры і членаў іх сем'яў. Пасля развалу Савецкага Саюза яго аддалі пад бальніцу, а Саўгас перайшоў пад кіраванне Саўміна. Аднак у 95-м годзе спакуслівы актыў падмяла пад сябе толькі што створаная ўпраўленне спраў прэзідэнта, і ў Атоліна прыслалі новую старшыню, нікому да таго невядомую Надзею Гарбузаву. Тады жанчыне было ўсяго толькі 35 гадоў, і з'яўленне шматдзетнай маці з правінцыі на аблатной пасадзе для многіх выглядала незразумелым. Але Гарбузава прыехала не абы адкуль, а са Шклова, і ў яе за плячыма быў досвед працы ў тым самым Саўгасе Гарадзец. З пасады старшыні менавіта гэтай гаспадаркі Лукашенка скокнуў у прэзідэнцкае крэсла і, атрымліваецца, прыхапіў за сабой сваю добрую знаёмую. Як вы ўжо, напэўна, зразумелі, з гэтага пачаўся шлях чыноўніцы, якая пасля стане вядомай пад дзявочым прозвішчам Каткавец. Надзея Каткавец нарадзілася ў 1960 годзе ў вёсцы Тышкавічы на Палессі, у самай звычайнай сялянскай сям'і. Яе бацька даглядаў у калгасе жывёлу, а маці працавала даяркай. Ужо з ранняга дзяцінства пачаў праяўляцца моцны характар іх дачкі. Когда мне было 7 лет, и я должна была идти в 1 класс, мой дядька, папин родной брат, мама рассказывает, я же не помню этого, посмеялся надо мной, что я должна буду носить в школу бутылочку с молоком. И мама говорит, что с того дня и по сегодняшний день я никогда ни одной капли молока у рот не брала. Никогда. Па заканчэнні 10гадовай школы дзяўчына збіралася паступаць на гістарычны факультэт брэсцкага педінстытута, але раптам апынулася ў зусім іншым канцы Беларусі, у горадскай сельгасакадэміі. Незадоўга да паступлення на Палессе прыехаў выкладчык з горак, і ў выніку адразу 4 аднакласнікаў разам з Надзеяй Каткавец адправіліся вучыцца туды. Аднак, як не дзіўна, замест адукацыі школьная выдатніца аддала перавагу сям'і. Вельмі хутка студэнтка выйшла замуж за свайго аднавяскоўца, узяла яго прозвішча Барташ і перавялася на завочную форму навучання. Дыплом яна змагла атрымаць толькі ў другой палове 80-х. На той момант у Надзеі Барташ ужо было 2 сыноў – Андрэй і Аляксей, а таксама досвед пераезду на чужыну і няўдалага шлюбу. У Тамбоўскай вобласці Расіі беларуска працавала эканамісткай у калгасе, але жыццё там не задалося. Муж злоўжываў алкаголем, а аднойчы ледзь не спаліў дом разам з дзецьмі. Пасля такога Надзея Каткавец Барташ вырашыла вяртацца на радзіму. Адбылося гэта ў 1987 годзе. Тады ж здарыўся і лёсавызначальны тэлефонны званок. Тады Аляксандру Лукашэнку, які ў свае 33 гады паспеў змяніць далёка не адно месца працы, але нідзе не мог замацавацца, нарэшце даверылі цэлы Саўгас. І збіраючы пад сябе каманду, малады старшыня згадаў пра заўважную студэнтку-завочніцу, якая вучылася з ім у горках.
Лукашенко пазваніў Надзеі Барташ і прапанаваў ёй пасаду галоўнай эканамісткі. Пасля чыноўніца згадывала, што дырэктар Саўгаса асабіста сустракаў яе на вакзале ў Шклове на дабітым УАЗіку. Гарадзец не быў перадавой гаспадаркай, а сам Лукашенко хутка пасля прызначэння стаў думаць больш пра палітыку, чым пра надоі і пасевы. Тым не менш, пра яго менеджерскія здольнасці тых часоў Каткавец згадывала выключна компліментарна. Мы не боялись своего руководителя, мы не боялись. Почему? Потому что мы были тоже ответственные, мы всегда, я про круг специалистов, главных специалистов и так далее, и так далее. Все те люди, которые работали рядом с ним, они были настолько подобраны, настолько была команда, что он был уверен в нас, он нам доверял. И я должна сказать, что мы его никогда не подводили. Пра дапрэзідэнцкі перыяд Лукашэнкі ёсць цэлая кніга пад назвай «Шклоўскія страсці». Яе ў 1999 годзе выпусціла былая журналістка мясцовай раённай газеты Вольга Паўлова. У 94-м яна была памочніцай будучага прэзідэнта і блізка сябравала з яго жонкай, але ў выніку была вымушаная выехаць з Беларусі. Вялікая частка шклоўскіх страсцей прысвечаная асабістаму жыццю Лукашэнкі. Паўлова пісала, што дырэктар гарадца хадзіў налева і здраджваў Галіне Радзівонаўне проста на лецішчы. У той жа час жонка, як сцвярджаецца, ведала пра амурныя прыгоды мужа, але не пагаджалася на развод, бо не хацела, каб сыны Віця і Дзіма раслі без бацькі. У каханкі будучага першага прэзідэнта Беларусі Вольга Паўлова запісала і тую самую Надзею Барташ. Як сцвярджала журналістка, яе Лукашенка запрымеціў падчас службы ў пагранічных войсках і прывёз да сябе на радзіму. Такое асаблівае стаўленне да жанчыны аўтарка тлумачыла пры дапамозе вельмі тлустых намёкаў. Цытата. «Меншанькі сын Барташ меў дзіўнае падабенства з дырэктарам, за што сяльчане і называлі яго за вочы Лукашком». Канец цытаты. Але давайте паспрабуем разабрацца, наколькі можна давяраць словам Паўлавай. Лукашенко служыў на граніцы ў Брэсце з 1975 па 77 год, пасля заканчэння Магілёўскага педінстытута. Тады Надзея Каткавец была яшчэ непаўналетняй і жыла ў родных Тышкавічах. Яны знаходзяцца за 150 кіламетраў ад Брэста, то бок не побач. Але ў біяграфіі Лукашэнкі ёсць яшчэ адзін перыяд, звязаны з арміяй. У пачатку 80-х ён 2 гады адпрацаваў зампалітам танкавай роты ва ўруччы пад Мінскам, пасля чаго вярнуўся ў родны Шклоў. Мяркуючы па ўсім, Вольга Паўлова ў сваёй кнізе пісала менавіта пра гэтую службу, але заблыталася ў фактах. Аднак тады Надзея Каткавец Барташ была замужам, а імавернасць яе знаёмства з Лукашэнкам у Мінску была, напэўна, яшчэ меншай, чым на Брэшчыне. У пашпартных звестках абодвух старэйшых сыноў чыноўніцы бацькам указаны ураджэнец Тышкавічаў Фёдар Барташ. Мужчыну ў нулявых шукалі за нясплату аліментаў, а сам ён, як меркавалася, хаваўся недзе ў Расіі. Аднак вернемся да тэмы амурных спраў Лукашэнкі. Каткавец яшчэ ў пачатку нулявых катэгарычна заявіла журналістам, што ў будучага кіраўніка Беларусі да яе не было нават паблажлівага стаўлення, не кажучы ўжо пра нешта большае. Ды і жыццёвы шлях жанчыны гэта хутчэй пацвярджае, чым абвяргае. Падчас працы ў гарадцы яна ў другі раз выйшла замуж. Прычым яе другі муж, Мікалай Гарбузаў, знешне і сапраўды нагадваў Лукашэнку. Вусы, лысіна, суровы позірк – усё было на месцы. Ад яго будучая чыноўніца нарадзіла яшчэ 2 сыноў, але і гэты шлюб быў нядоўгім. Нягледзячы на ўсе станоўчыя водгукі пра Лукашэнку дырэктара, яшчэ ў 92-м годзе эканамістка звольнілася з яго Саўгаса. Да пераезду ў Атоліна яна працавала старшынёй кааператыва «Крывельскі» ў суседняй вёсцы. На гэты перыяд якраз і прыпаў другі развод, і ў сталіцу жанчына пераязджала ўжо са сваім дзявочым прозвішчам Каткавец. Кіраўніцай падсобнай гаспадаркі Лукашэнкі яна адпрацавала 6 гадоў, пасля чаго сышла. Надзея Каткавец прызнавалася, што зрабіла гэта па сваёй волі, бо вельмі стамілася і хацела больш часу прысвячаць сваім сынам. Але ж злыя языкі казалі, што з такіх пасад па ўласным жаданні не звальняюцца, і насамрэч жанчына не вытрымала афёр былога кіраўніка спраў прэзідэнта Івана Цецянкова. З 2001 па 2003 год Надзея Каткавец ціхенька працавала галоўнай бухгалтаркай у невялікай фірме па грузаперавозках, але пасля здарыўся чарговы неверагодны паварот яе кар'еры.
зноў жа дзякуючы лёсавызначальнаму знаёмству з Аляксандрам Лукашэнкам, які ў чарговы раз згадаў пра сваю былую падначаленую і зрабіў яе адразу намесніцай міністра сельскай гаспадаркі. За 9 гадоў у адным з ключавых ведомстваў лукашэнкаўскай Беларусі Каткавец ператварылася ў самую мемную чыноўніцу краіны, у першую чаргу дзякуючы сваёй непаўторнай трасянцы. Нягледзячы на асаблівасці маўлення, чыноўніца ніколі не пазбягала кантактаў з журналістамі. Тыя, у сваю чаргу, разумелі, што кожная цытата Каткавец можа стаць віруснай, і гэта вылучала яе сярод усёй шэрай номенклатуры. Вось так, напрыклад, чыноўніца тлумачыла, чаму ў беларускіх крамах айчынная бульба каштуе ў 2 разы даражэй за імпартную. Но если был у руководителя хозяйства сегодня на расчетном счете 2 миллиарда рублей, неужели бы он бы не поднял своему трудовому коллективу заработную плату? А то, что сегодня картофель, доллар на рынке, ну это, я считаю, как бы некоторый вывих в этой связи, потому что сельхозорганизации поздавали, вернее, выполнили госзаказ и реализовали в госрезерв картофель, госресурсы картофель по установленным, по 600, по-моему, рублей была цена на картофель, то, что сегодня сельхозорганизации попродавали. А это уже так, цена доллар на рынке, это хаотически сложенная цена, в зависимости, видимо, от спроса. Есть спрос на эту картошку. Я вам другое скажу, что в России вообще до $2 доходит в Москве. А гадаванне кароў Каткавец аднойчы параўнала з заляцаннямі хлопцаў да дзяўчат. Тёлочка родилась, она коровой стала через 2,5 года. На эту ферму ее поставили, и полгода ее, она там еще, полгода ее там держат на ферме, нетель, да, 4 месяца, 3 месяца, полгода держат на этой ферме, она расстелилась, полгода ее раздаивают, смотрят на ее продуктивность и так далее, с тем, чтобы с этой тёлки, нетеля, сделать наконец корову. Ну, всякие тут парни сидят. Кто-то им нравится из девушек, кто-то не нравится. Так же и коровы. За этой коровой нужно понаблюдать. Незадоўга да пенсіі Лукашенко вырашыў узнагародзіць сваю верную паплечніцу ганаровай сінекурай, прычым не абы-дзе, а адразу ў Маскве. Вясной 2012-га чыноўніцу прызначылі дырэктаркай дэпартамента аграпрамысловай палітыкі Еўразійскай эканамічнай камісіі. Гэтая праца зусім не пыльная, але грашовая. Хаця Каткавец лічыла сябе вясковым чалавекам, яна прызнавалася, што спакойна ўспрыняла пераезд у гіганцкі мегаполіс. Журналістам яна хвалілася, што магла адна пагуляць па маскоўскіх вуліцах і нават карысталася там грамадскім транспартам. Аднак доўгай камандзіроўка ў Расію не атрымалася. Кожныя выхадныя Каткавец імкнулася лятаць дадому, бо ў Атоліне заставалася хворая маці, а летам 2013-га чыноўніцу канчаткова вярнулі ў Мінск на пасаду намесніцы кіраўніка ўпраўлення спраў Лукашэнкі. Усё гэта супала з драмай у сям'і чыноўніцы. У пачатку таго года Мерседес з маладым кіроўцам на выездзе з Мінска на вялікай хуткасці урэзаўся ў слуп. У выніку страшнай аварыі загінуў пасажыр, што сядзеў на пярэднім сядзенні, а па інтэрнэт-форумах папаўзлі чуткі, што за рулём знаходзіўся малодшы сын вядомай чыноўніцы. Тады наша Ніва пісала, што гэта не так, і кіраваў Мерседесам не сын, а пляменнік Каткавец. Але пазней Сергей Гарбузаў, малодшы з дзяцей чыноўніцы, быў асуджаны на 4 гады хіміі за ДТЗ, якое прывяло да смерці чалавека. Варта адзначыць, што яшчэ адзін сын Надзеі Каткавец мае судзімасць. Аляксей Барташ, той самы, якога ў дзяцінстве называлі Лукашком, двойчы трапляўся п'яным за рулём. Першы раз для яго гэта скончылася штрафам і пазбаўленнем правоў, а за другое парушэнне мужчыну прысудзілі 2,5 гады хатняй хіміі. Акрамя таго, у яго канфіскавалі аўтамабіль. 2017 год аказаўся для Каткавец вельмі насычаным. Спачатку чыноўніцу, якая ўсё жыццё прысвяціла сельскай гаспадарцы, прызначылі старшынёй назіральнай рады Парытэтбанка. Гэта тлумачылася тым, што фінансавая установа незадоўга да таго амаль цалкам стала належаць кіраўніцтву справамі Лукашэнкі. У верасні кіраўнік Беларусі адправіў сваю даўнюю знаёмую ў адстаўку і, здавалася, гэтым падпісаў пуцёўку Каткавец на заслужаны адпачынак. Але ж не, і вельмі хутка для чыноўніцы знайшлася чарговая хлебная пасада.
У канцы ўсё таго ж 2017-го няўрымслівая Надзея Каткавец стала намесніцай генеральнага дырэктара Беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпарацыі, якая ў той момант існавала толькі на паперы. У выніку з чарговага мегапраекту лукашэнкаўскай эпохі здарылася прыкладна такая ж гісторыя, як і з айчыннай сельскай гаспадаркай. У БНБК убухалі сотні мільёнаў даляраў льготных кітайскіх крэдытаў, але яна нават не змагла разагнацца да запраектаваных магутнасцей. Тым не менш, Каткавец не забывала нахваліваць сваё месца працы і казаць, што яно яшчэ заявіць пра сябе. Создавался и создался современнейший сельскохозяйственный такой вот кластер, комплекс, который однозначно скажет свое слово в белорусской экономике, в белорусском сельском хозяйстве, потому что та продукция, которая производится сегодня на БНБК, она сработает на положительный результат в целом по сельскому хозяйству. Доўгі час пра некалі самую заўважную беларускую чыноўніцу не было нічога чуваць, але нядаўна пра Каткавец нечакана згадалі дзяржаўныя тэлеканалы. На кулінарную праграму да гендырэктара СТБ Александра Асенкі экс-чыноўніца прыйшла ў футры і прынесла сабой мяса, сала і каўбасы з уласнай гаспадаркі. Свежанина. Свежанина, которая 2 дня тому назад еще бегала. Ух ты! А з міністрам культуры Маратам Маркавым Каткавец сярод іншага падзялілася сваімі метадамі выхавання дзяцей. Тот же самый Сергей. Что-то он мне не вгодил, я с разборками к тому Сергею. Мама, ты понимаешь, у меня переходной возраст. Говорю, послушай, сейчас по уху получишь, так ты меня не перейдешь, а перелетишь. Потому что мне же некогда смотреть на ваши тут переходные возрасты. Но это вот то, что было. С сыновьями надо так. Да, то, что было. Вядома, не абыходзілася без порцыі абавязковага для падобных праграм аблізывання Александра Лукашэнкі. Благодаря нашему президенту и Господу Богу мы имеем возможность жить под мирным небом, пользоваться всеми теми плодами, которые сегодня наши сельхозники получают и передают это для людей, для жителей Беларуси и не только Беларуси. Вядома, у свеце дзяржаўных прапагандыстаў і Надзеі Каткавец сельская гаспадарка Беларусі не метадычна загінаецца, а развіваецца шалёнымі тэмпамі. А той факт, што з вёсак за 30 гадоў з'ехалі мільёны жыхароў, былая чыноўніца наадварот змагла выкруціць плюс. Из 1 500 000, из 1 800 000, их стало сейчас 320 000 работников сельского хозяйства. Это же цифры, это уже в 5-6 раз уменьшилось количество работников сельского хозяйства. Но производительность увеличилась. Ну, конечно, и объемы производства увеличились, и поля же наши не уменьшились. Все пашется, все сеется, и, слава богу, урожаи достойные и так далее, и так далее. Только благодаря именно техническому переоснащению, вот такому современному подходу, опять же, с подачи нашего президента, с выполнения его программ, которые касались и касаются сельского хозяйства. Таксама стала вядома, над чым у апошнія гады працавала актыўная пенсіянерка. Яна вучылася ў аспірантуры і пісала кандыдацкую дысертацыю. Вядома, па добра знаёмай тэме – дзяржаўнае рэгуляванне сельскай гаспадаркі. Спыняцца Надзея Каткавец, якой ужо 65 гадоў, пакуль не плануе. З улікам таго, што Лукашенка ў апошні час нярэдка вяртае ў найвышэйшыя эшэлоны ўлады даўно забытых персанажаў, не выключана, што ён можа аднойчы згадаць і пра сваю верную падначаленую. І тая, вядома ж, не зможа яму адмовіць. Нам выпало большое счастье жить и работать под руководством нашего президента Александра Григорьевича Лукашенко. С его помощью и с помощью Господа Бога мы живем сейчас под мирным, светлым, голубым небом. Что больше еще можно пожелать, что можно еще больше захотеть?